На поўначы сінявокай Беларусі знаходзіцца прыгожае мястэчка пад чароўнай назвай Буцлаў. І хоць у самім мястэчку пражывае ўсяго толькі 560 чалавек, гэта як насельніцтва 2 шматкватэрных дамоў Мінска, людзі якіх маглі б змясціцца ў адзін мінскі трамвай з 3 вагонаў. Але, тым не менш, там зберагаецца сапраўдны цуд. Гэта касцёл у небаўзяцця на свяцейшай панны Марыі. Пэўна, што будавалі яго сапраўдныя майстры сваёй справы. Нездарма слова «буцлаў» у дачыненні да чалавека можна перакласці як «майстар-будаўнік». І вось нашай славутай продкі збудавалі велічны храм, які стаў вядомы на ўсю Беларусь і нават у свеце. 2 вежы касцёла нагадваюць рукі чалавека, які ўзносіць іх да Бога. На правай вежы храма знаходзіцца старажытны гадзіннік. Раз на 2 дні ксёндз-настаяцель узбіраецца па старых сходах наверх, каб завесці механізмы гадзінніка. Яго зрабілі яшчэ 200 год таму, і з таго часу ён адлічвае хвіліны і гадзіны, а тыя пакрысе складаюцца ў стагоддзі. На хорах храма размяшчаецца кароль музыкі – музычны арган. Ён таксама незвычайны. У буцлаўскім аргане ёсць спецыяльны рэгістр – чалавечы голас. Калі грае арган, ствараецца ўражанне, што спявае цэлы хор. А сам арган такі вялікі, што ксёндз у жарт называе яго 2-пакаёвай кватэрай. Нездарма самым вялікім інструментам у свеце ёсць арган, які, праўда, знаходзіцца далёка, праз акіян. А яшчэ буцлаўскі касцёл – гэта рэкардсмен. Нідзе ў Беларусі няма столькі аб'ёмных выяў. Паглядзіце на многія калоны, нішы, скульптуры. Вы думаеце, яны сапраўдныя? Не, гэта толькі унікальныя малюнкі, якія ствараюць храм яшчэ большым, чым ён ёсць. Значыць, у Буцлаве працавалі не толькі выдатныя будаўнікі, але і мастакі. А яшчэ у Буцлаве былі кнігары. Кнігі з буцлаўскага касцёла цяпер знаходзяцца ў галоўным алмазе краіны у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. У 2021 годзе касцёл у Буцлаве напаткаў пажар, але храм уратавалі. Дапамагалі аднавіць святыню нават сапраўдныя альпіністы, які працавалі на самым версе. Як напамін пра тое здарэнне, запаленай медзі і згарэлых бэлек стварылі крыж. Бо нават кепскія здарэнні мы, хрысціяне, павінны перарабіць на добрае. Храм, верагодна, не раз зберагаўся дзякуючы цудатворнаму абразу Маці Божай, які і знаходзіцца ў святыні. Яму нават больш год, чым касцёлу, у якім ён размясціўся. Калісьці даўно, пасля сакраменту хросту, манахі і вернікі ўбачылі святло, у якім з'явілася Дзева Марыя з дзіцяткам, і з неба даносіўся голас. Гэтае месца я выбрала сабе для прытулку грэшнікаў. Ужо шмат стагоддзяў Маці Божая Буцлаўская дапамагае людзям, выпрошваючы у Бога патрэбныя ласкі. Кожны год, бліжэй да 2 ліпеня, у храм збіраюцца 1000 паломнікаў. Пра гэта дазналіся ва ўсім свеце, бо цяпер фэст у Буцлаве уключаны ў ганаровы спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКА. Быць можа, і вы з татамі і мамамі як-небудзь прыйдзеце ў Буцлаў. А можа, ўжо некаторыя з вас і хадзілі у першай пілігрымкі да каралевы Беларусі Маці Божай Буцлаўскай.